Кніга прарока Ісаі, раздзел 55. Гэй, усе сасмаглыя, прыходзьце да вады. І вы, хто не маеце срэбра, паспяшайцеся. Паспяшайце, купляйце і спажывайце. Прыходзьце, купляйце без срэбра і без аніякай платы віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра на тое, што не ёсць хлебам, і працу сваю на тое, што не накорміць? Слухайце, хто слухае мяне, і спажывайце добрае, каб адчула асалоду душа ваша ў тлустым. Нахіліце вуха ваша і прыходзьце да мяне. Слухайце, каб жыла душа ваша, і выканую для вас вечную дамову, святыя абяцанні Давіду. Вось яго ўстанавіў сведкам для народаў і правадыром і настаўнікам для плямёнаў. Вось пазавеш народ, якога не ведаў, і вось народы, якія цябе не ведалі, прыбягуць да цябе дзеля Господа, Бога твайго, і дзеля святога Ізраілева, бо Ён уславіў цябе. Шукайце Господа, пакуль можна знайсці, прызывайце Яго, пакуль блізка. Хай бязбожны пакіне дарогу сваю, а нягоднік намеры свае. І хай навернецца да Господа, і Ён злітуецца над ім, і да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне. Бо мае намеры не вашы намеры, і вашы дарогі не мае дарогі, кажа Господ. Бо як нябёсы высока над зямлёю, так высока дарогі мае над дарогамі вашымі, і намеры мае над намерамі вашымі. І як дождж або снег спадае з неба і туды больш не вяртаецца, але поіць зямлю і корміць яе, і дае, каб яна радзіла, і дае насенне сейбіту і хлеб едаку, так будзе са словам маім, якое выходзіць з вуснаў маіх. І не вяртаецца да мяне пустым, але зробіць, што толькі я захачу, і будзе мець поспех у тых, да якіх яго я паслаў. Бо з радасцю выйдзеце і ў супакоі вас выведуць. Горы і ўзгоркі перад вамі спяваць будуць песні, а ўсе дрэвы навакольныя пляскаць будуць у далоні. Замест церняў вырасце кіпарыс, замест жыгучкі вырасце мірт, і будзе гэта на хвалу Господу, як знак вечны, які не знішчыцца.